Святыя сакраманты. Катэхеза ксяндза-каноніка Юрыя Санько. Хвала Христу! Сёння мы вітаем вас у нашай студыі Радыё Марыя і вітаем нашага госця. Гэта ксёндз-канонік Юрый Санько, пробыш парафіі Святой Троіцы Святога Роха на Залатой Горцы ў Мінску. Менавіта сёння мы распачынаем цыкл нашых праграм, які будзе прысвечаны 7 сакрамантам касцёла. Хвала Христу, ксёндз Юрый. Хвала Христу, вітаю вас. І першае пытанне, якое зараз агучым, гэта што азначае слово сакрамент і чаму касцёл кладзе такі вялікі націск на сакраментальнае жыццё чалавека? Дзякуй вялікі за вашае пытанне. Я, можа, як уступ распавяду увогуле, адкуль нарадзілась такая ідэя зрабіць такі праект пра сакраманты. У сваёй душпастарскай дзейнасці, разважаючы, сустракаючыся з вернікамі, перажываючы сакраманты, перажываючы розныя спатканні, адчуў тое, што тут не ідзе зараз мова пра людзей, якія кожную нядзелю прыходзяць у касцёл, якія жывуць сакрамантамі. Ідзе мова пра людзей, якія калісьці былі ахрышчаныя, і на гэтым іх жыццё з касцёлам альбо з царквой скончылася. І пачаў перажываць і заўважаць, што наша грамадства жыве больш такім жыццём паганскім, не дадаючы, не разумеючы важнасць сакрамантаў, не разумеючы тое, якую карысць яны прыносяць чалавеку. І таму гэтае жыццё, яно такое мае пах хрысціянскі, нібы захоўваюцца галоўныя святы, на асвячэнне страў, на велікодны стол альбо на грамніцы мы бачым перапоўненыя касцёлы, а на працягу года людзі знікаюць недзе. То есть я разумеў, што людзі не да канца разумеюць сэнс тых сакрамантаў, якія дае нам касцёл, які ўстанавіў Хрыстус, і якую карысць яны могуць атрымаць і ад чаго адмаўляюцца, калі не ўдзельнічаюць у сакраментах і такім чынам не ўдзельнічаюць у жыцці касцёла, хоць фармальна лічацца каталікамі, напрыклад. І таму узнікла такая ідэя, каб стварыць такі праект, які дапаможа, можа не ў поўні раскрыць, але паказаць такія моманты важныя, што мы атрымоўваем з сакрамантаў, што нам даюць гэтыя сакраманты. Для некаторых людзей будзе гэтая катэхеза сапраўды падрыхтоўкай да сакрамантаў, напрыклад, да сакраманту пакаяння, да споведзі. Для некаторых будзе гэта цудоўная магчымасць, каб па-іншаму паглядзець на святую імшу і зазначыць тыя важныя моманты падчас эўхарыстыі, якія узбагачаюць і нас, і якія дапамагаюць нам праслаўляць Бога, таму што гэта галоўная мэта сакрамантаў. Для кагосьці гэта будзе, можа, штуршок да таго, каб глыбей самому пачаць вывучаць, таму што той фармат, які выбраны менавіта відэафармат, дыялогу фармат, таму што тады лягчэй успрымаецца та інфармацыя, якая падаецца, і лягчэй яе будзе засвоіць і у практычным сэнсе таксама рэалізаваць. Таму хацеў бы падзякаваць на самым пачатку Радыё Марыя за то, што яны так адкрыліся і, можна сказаць, даже яны выйшлі з такой прапановай, каб у іх на радыё такія катэхезы з'явіліся. Я ўдзячны, што маю такую скромную, негодную асобу выбралі ў рамках вядучага. Я пастараюся, як мага лепш, можа, больш так аб'ектыўна, можа, больш агульна распавесці пра сакраманты, пра іх важнасць, што яны даюць нам у жыцці, як хрысціян, такіх сапраўды веруючых у Бога жывога. Дзякуй вам вялікі таксама за то, што вы прапанавалі такую ідэю, і дзякуй Радыё Марыя. Так вернемся да нашага першага пытання. Што азначае слово сакрамент? Я тут падрыхтаваўся. Я бачу, так. Як настаўнік у школе, столькі бумагі, столькі лістоў. Сапраўды, каб гэта было так грунтоўна і не толькі так ад сваіх перажыванняў, але таксама, каб мы разумелі, што кажа пра сакраманты касцёл, калі з'явіліся сакраманты. Сакрамент паходзіць ад лацінскага слова сакраментум.
узяты з рымскага права, і у рымскім праве сакраментум мела некалькі значэнняў. Гэта азначала пэўную грашовую суму, складзеную ў святым месцы тымі, хто вядзе спрэчку ў судзе. Напрыклад, ёсць две асобы, якія спрачаюцца. Той, хто выйгрывае суд, ён застаецца пераможцам, а той, хто праігрывае, то гэтую суму ён павінен быў пайсці і скласці ў святыні. Другое значэнне гэтае слова з'яўляецца салдацкая прысяга на вайсковым сцягу. З гэтай нагоды адбывалася цырымонія ў гонар падземных бостваў. Ведаем, што ў тыя часы было паганства вельмі моцнае ў Рымскай імперыі, і падземныя боствы найчасцей адказвалі за войны. Вось. І трэцяе значэнне – гэта прысвячэнне сябе ваенным справам, якія спалучаліся з містэрыямі ў гонар бога Бахуса. І уратавала, гэты прыгожае слова сакраментум, уратавалі айцы касцёла, якія пад словам сакрамент разумелі утоеную ісціну, таямніцу і хрысціянскія абрады. І таму лацінскае слова сакрамент, таямніца, азначае даслоўны пераклад таямніца. Па-грэцку мы перакладаем гэтае слова як містэрыя. Менавіта ў гэтым сэнсе хрысціяне бачаць асаблівае таямнічае дзеянне Бога. Дзеянне Бога, калі асаблівым чынам Бог дзейнічае ў нашым жыцці. Менавіта праз сакраменты, праз гэтыя літургічныя абрады Бог дзейнічае ў жыцці чалавека. І таксама, дзякуючы гэтаму, чалавек можа ўвайсці ў гэты кантакт з Богам, у жывы кантакт з Богам, і такім чынам таксама адказаць яму падзякай за тыя шчадроты і ласкі, якія ён пралівае на нас у сакраментах, праслаўляючы яго імя і яго боскасць. У 4 стагоддзі тэрмін сакраментум азначае абрад, устаноўлены Хрыстом, разам з усім тым, што Хрыстус з ім звязваў. І калі б разважаць паасобныя сакраменты, думаю, што і сёння мы паразмаўляем пра ўстанаўленне сакраментаў, таму што варта зазначыць, што у традыцыі касцёла на пачатку было больш сакраментаў, таму што толькі лічба 7 сакраментаў яна ўсталявалася у канцы 12-го, пачатку 13-го стагоддзя у афіцыйным вызнанні веры было прамоўлена 7 сакраментам. І ўжо пазней, праз некалькі год на Лёнскім саборы, гэтая лічба была зацверджаная. І таму сёння мы адрозніваем, напрыклад, сакраменты ад сакраменталіяў. Гэта, напрыклад, сакраменталіі – гэта пахаванне, асвячэнні, благаслаўленні. І мы бачым, што сёння людзі больш часам увагі аказваюць сакраменталіям, чым сакраментам. Вось. І мы ў гэтым будзем разбірацца. Я думаю, што у нас будзе асобная таксама катэхеза, калі мы зробім гэтае параўнанне паміж сакраментамі і сакраменталямі, каб людзі вернікі маглі таксама для сябе гэта расставіць такія прыярытэты. А вось кажыце, калі ласка, тады і будзе пытанне якраз прабачце. Вы ўжо сказалі, калі яны з'явіліся, так, сакрамента, а ці заўсёды яны так выглядалі, як вот сёння? Канешне, заўсёды заставалася форма асноўная, а самі сакраменты, яны, канешне, змяняліся. Напрыклад, узяць святую імшу, сёння мы бачым, што ў некаторых толькі месцах захавалася святая імша, якая адрозніваецца ад святой імшы, якая была праведзена рэформа падчас другого Ватыканскага сабору. Напрыклад, для гэтага неабходна, каб была вялікая традыцыя. І такія імшы, якія маюць свой узор, свой расклад, яны захаваліся ў асноўным у старадаўніх манастырах. Напрыклад, у Францыі, дзе імша доўжыцца не 30-40 хвілін, а дзе яна доўжыцца 2-3 гадзіны, дзе спяваецца шмат псальмаў. Але істота
яна захавалася нязменная. Гэта менавіта момант кансекрацыі, калі адбываецца цудоўная перамена хлеба ў цела Хрыста і віна ў кроў Хрыста. Гэта застаецца нязменнай заўсёды, таму што гэта словы Хрыста, якія Хрыстус прамовіў падчас апошняй вячэры са сваімі вучнямі у Вялікі чацверг і перад мукаю, смерцю і, канешне, з мёртвых паўстаннем. Адрозніваюцца, канешне. Да, таму што змяняецца і пакаленне, змяняецца. Дастаткова было дазволіць сабору Ватыканскаму другому змяніць, увесці, дазволіць адпраўляць імшы, напрыклад, на роднай мове, таму што да гэтага часу усе цэлебрацыі праводзіліся на лацінскай мове. Мы бачым адразу гэты дынамізм. Мы бачым, як людзі пачалі уключацца ў перажыванне Эўхарыстыі. Гэта вельмі важна, гэта вельмі істотна, таму што ведаем, што лацінская мова стала мовай такой мёртвай, і ніхто на ёй не размаўляе, яна застаецца афіцыйнай мовай касцёла, але аднак у штодзённым абіходзе мы не сустрэнем мовы лацінскай, такой класычнай, якая выкарыстоўваецца. Але вывучаюць яшчэ ў семінары? Канешне, якая выкарыстоўваецца ў касцёле, вывучаецца ў семінары 4 гады лацінская мова, таму што гэта фундамент. І мы бачым, што ў сярэднявеччы адбыўся гэты пералом, калі людзі перасталі разумець лацінскую мову, ўжо яна ўсё больш і больш адыходзіла. І тады мы бачым росквіт арганнай музыкі, росквіт набажэнстваў, таму што святар маліўся святую імшу, міністранты, якія разумелі, прыслугоўвалі, а людзі маліліся ружанец, маліліся іншыя набажэнствы. З аднаго боку, можна сказаць, што добра, людзі моляцца, развіваецца якісьці культ святых і гэтак далей, але з іншага боку людзі не ўдзельнічаюць актыўна, не ўдзельнічаюць свядома у святой імшы. І гэта, канешне, паўплывала на тое, што святыя айцы сабора пастанавілі, што павінна быць дазволена, каб імша, святыя сакрамэнты цэлебраваліся на роднай мове. Тут мне нагадваюць, што зараз мы павінны нагадаць аб тым, што зараз мы слухаем і глядзяць, далучыліся некаторыя і радыёслухачы, таксама відэа, хто і глядзіць «Хвала Хрысту». Зараз вы слухаеце праграму на радыё Марыя, якая называецца «7 сакраментаў касцёла», і вядзе беседу я, Надзея Бука, задаю пытанне. У нас сёння ў гасцях ксёндз канонік Юрый Санько, прабыш парафіі Святой Тройцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. І наступнае тады пытанне да вас будзе: ці сакрамэнты маюць сваю іерархію, ці ёсць больш альбо менш такія вартасныя? Ведаеце, я б, можа, так і не адважыўся бы увесці такую градацыю і сказаць, што вось гэты сакрамент важны, а без гэтага сакрамента мы можам пражыць. Сапраўды, сакраменты можна падзяліць на 2 групы. Найперш тыя, якія мы прымаем адзін раз у жыцці, і тыя, якія мы можам прымаць шмат разоў у жыцці. Канешне, адзін раз у жыцці мы прымаем сакрамент хросту, адзін раз на ўсё жыццё хрысцішся. Таксама адзін раз у жыцці мы прымаем сакрамент канфірмацыі і пасвячэння. Сакрамент канфірмацыі, сакрамент біжмавання прымаецца таксама адзін раз у жыцці, сакрамент пасвячэння святарскага і так далей уже па ступенях дыяканскага, святарскага, біскупскага прымаецца адзін раз у жыцці. Іншыя 4 сакраменты мы прымаем на працягу жыцця, можам прымаць некалькі разоў. Гэта, канешне, шчыт, галава ўсіх сакраментаў Эўхарыстыя, таму што ўсе сакраменты вядуць нас да Эўхарыстыі. Многія лічаць, што галоўным сакраментам з'яўляецца сакрамент хросту. Насамрэч, гэта толькі пачатак гэтай цудоўнай прыгоды, якую мы распачынаем, калі уваходзім у гэтую містычную сувязь з Богам, калі мы пачынаем супрацоўнічаць з ім. І менавіта сакрамент адчыняе нам дзверы да гэтага супрацоўніцтва. Галоўным сакраментам лічыцца сакрамент, канешне, Эўхарыстыі, таму што падчас гэтага сакраменту мы маем гэтую незвычайную магчымасць сустрэцца з Богам, які прысутнічае сярод нас фізычна. Перамяняецца хлеб у цела, віно ў кроў,
і мы нават не толькі бачым, падчас святой камуніі мы прымаем цела Хрыста, мы яднаемся з Хрыстом. І гэта сапраўды нешта таямнічае. І тут вельмі важна, каб мы развіваліся ў нашай веры, каб мы не перажывалі святую імшу як якісьці проста сімвалізм, памяць, але каб мы перажывалі гэта як рэальную сустрэчу з Богам, каб мы разумелі, што тут і зараз мы дакранаемся да вечнасці. Вось. І сакраменты, якія мы далей працягваючы, якія мы можам прымаць на працягу свайго жыцця неаднаразова, гэта, канешне, сакрамент намашчэння хворых і сакрамент споведзі, сакрамент пакаяння мы прымаем. І пад некаторымі умовамі таксама сакрамент сужанства. А сярод тых няма іерархіі? Нешта больш вартаснае ці не? Ведаеце, без сакраменту, напрыклад, пакаяння няма сэнсу прымаць іншыя сакраменты. Таму што калі чалавек не вяртаецца да Бога, калі мы праз споведь не ачысцім сваё сэрца, не вернемся як бы ў супольнасць касцёла, тады няма сэнсу прымаць іншыя сакраменты. Нават удзел у святой імшы ён будзе непоўны. Таму што поўны ўдзел у святой імшы гэта не толькі слухаць Божае Слова ад самага пачатку да самага канца, удзельнічаць у святой імшы, гэта абавязкова прыняць святую камунію. Тады мы кажам пра поўны ўдзел у святой імшы. Вось. Цікава тое, што сакраменты дзеляцца яшчэ на 3 такія цікавыя групы. Гэта сакраменты хрысціянскага ўтаемнічэння, такой ініцыяцыі, калі мы у нешта ўваходзім, у якуюсьці таямніцу. І гэта, канешне, так, як ужо сказаў, сакрамент хросту, які ўводзіць нас у незвычайную гэтую прыгоду такога не толькі матэрыяльнага жыцця, але духоўнага жыцця, гэтай гармоніі з Богам. Пазней, канешне, сакрамент канфірмацыі, які прымаецца ў 14 гадоў, калі чалавек свядома вызнае сваю веру, калі чалавек ужо здольны адказваць за свае ўчынкі. І сакрамент бежмавання, калі мы атрымоўваем 7 дароў Духа Святога і становімся паўнавартаснымі, нельга сказаць так ужо паўнавартаснымі, становімся свядомымі такімі актыўнымі хрысціянамі, калі мы сведчым, што мы сапраўды з'яўляемся ваярамі Хрыста, ваярамі любові, спакою, і гатовыя развівацца і далей паглыбляць сваю веру. І, канешне, сакрамент Эўхарыстыі, які ўводзіць нас у асабісты кантакт з Богам. Гэта сакраменты хрысціянскай ініцыяцыі, сакраменты хрысціянскага ўтаемнічэння. Сакраменты аздараўлення, якія дапамагаюць чалавеку не загубіцца вось у гэтай завірусе штодзённасці, якія дапамагаюць чалавеку зрабіць гэты крок наперад у сваім духоўным жыцці, у штодзённым жыцці, таму што калі чалавек праз сакрамент споведзі вызнае свае грахі, ён вызнае гатоўнасць да перамен, змяніць сваё жыццё, перамяніць сваё жыццё. І гэта сапраўды такі сапраўдны сакрамент аздараўлення, які аздараўляе нашу душу. І, канешне, сакрамент намашчэння хворых. Сакрамент намашчэння хворых як гэтая духоўная, незвычайная падтрымка для чалавека хворага, які і так перажывае гэтыя фізычныя, можа часам маральныя нават якіясьці цяжкасці, перажываючы сваю хваробу. І касцёл прыходзіць да яго і кажа, што ён не адзін у сваіх цярпеннях, што Хрыстус яго падтрымлівае. Вазьмі свой крыж і ідзі за мною. Хрыстус не пакідае нас, ён запрашае нас крочыць за ім у Божае валадарства. І сакраменты служэння. Это, канешне, сакрамент пакаяння. Прабачце, гэта сакрамент пасвячэння. І 3 ступені: дыяканская, святарская і біскупская. Святар, кожны святар служыць вернікам. Гэта сакрамент. Скажыце пра гэтыя этапы можна больш падрабязна. Дыяканская, святарская. Я думаю, што пра гэта мы больш падрабязна будзем разважаць. Конечно, у нас 7 катэхез, толькі катэхез будзе яшчэ. Ёсць вось гэтыя 3 этапы, яны усе з'яўляюцца этапамі пасвячэння. У нас, у нашых умовах, дыяканскае пасвячэнне этап, яна больш такая часовая, таму што кожны дыякан ён рыхтуецца стаць святаром. Вось.
Але ёсць выпадкі, калі, напрыклад, ёсць сталы дыяканат, калі чалавек свядома жадае служыць у ступені дыякана. Ну, але пра гэта так уже забягаючы наперад. Гэта анонс да іншых нашых праграм, таму сачыце за нашымі праграмамі. Дзякую вам. Зараз можна тэлефанаваць і сакрамент таксама можна тэлефанаваць, задаваць пытанні рознага кшталту пра сакраменты толькі, да? Да, канешне, тэлефануйце нам, задавайце. Што яшчэ важнае? Сакрамент служэння – гэта сакрамент шлюбу. Калі муж служыць жонцы, а жонка служыць мужу. Бачыце. Ось, гэта незвычайны таксама сакрамент, і глыбіня гэтага сакраменту таксама вельмі істотная, і думаю, што нават можа не адну катэхезу мы прысвяцім гэтаму сакраменту. Наступнае пытанне будзе, скажыце, ксёндз Юрый, які сакрамент можна прыняць адзін раз у жыцці? Ну, тое, што я казаў, што сакраменты, якія мы прымаем адзін раз у жыцці, гэта сакрамент хросту, канфірмацыі і сакрамент святарства, пасвячэння. Правільна сказаць, гэтыя сакраменты мы прымаем адзін раз у жыцці, і ну, яны з'яўляюцца такімі сакраментамі, якія выконваюць такую ролю нашага стаўлення хрысціян, такую духоўную. А скажыце яшчэ такое пытанне, як навучыцца больш глыбокаму сакраментальнаму жыццю, ці можна гэта? Ну, гэта задача нашага ўсяго жыцця, нашага хрысціянскага жыцця, развіцця, таму што калі чалавек не удзельнічае ў сакраментах, но цяжка ўпоўне назваць яго хрысціянінам, таму што чалавек, які не жадае паглыбляць сваю веру, чалавек, які не развіваецца ў сваёй веры, яму будзе складана. Вось, таму мы павінны працаваць над гэтым. Мы павінны разумець, што спавядацца раз у год гэта мала. Мы не зможам выпрацаваць у сабе не столькі, мы не зможам заўважаць, весці працу над грахом, таму што мы павінны памятаць, што сатана спакушае нашу памяць. Чаму мы увесь час спавядаемся ў адных і тых жа грахах? Таму што мы, выйшаўшы са споведзі, мы не радуемся нашай чысціні нашага сэрца, мы не радуемся гэтай зноў прыязнасці з Богом, таму што сатана пачынае нас спакушаць, і мы зноў думаем пра нашыя грахі, думаем, а пазней зноў у іх трапляем. Таму, канешне, рэгулярнасць споведзі і удзел у святой імшы, у прыняцці святой камуніі, гэта тыя сакраменты, якія дапамагаюць нам будаваць не толькі унутраны лад нашага жыцця, нашае сэрца, выпрацоўваць якіясьці, канкрэтныя такія пастановы ад споведзі да споведзі, перамяняць нашае жыццё. Гэта таксама сакраментальнае жыццё дапамагае нам уладкоўваць жыццё навакол сябе, у кругу нашай сям'і. Паліце, як жа цудоўна, калі, вам гэта лепш вядома, калі сям'я каталікоў і ўсе, і бацькі, і дзеці разам, яны прыходзяць у касцёл, і адно аднаго настаўляюць, і адно для аднаго з'яўляюцца таксама, можа, часам і гэтым момантам падтрымкі, вытрымкі, бо і спакусаў шмат, і шмат перашкодаў, шмат цяжкасцяў. Мы жывем не у якойсьці пустэльні, дзе знаходзімся толькі мы, веруючыя людзі, з раніцы да вечара молімся, мы не жывем у мы жывем у соцыуме, які мы бачым, як моцна зранены. І сёння чалавеку прасцей на чалавека веруючага накінуцца з якімісьці, не ведаю, абвіненнямі, у нечым нас там абвіняць альбо насміхацца, чым прызнацца ў сваіх слабасцях, чым прызнацца ў сваёй грахоўнасці. І мы гэта перажываем на штодзень. Кожнага дня мы гэта перажываем, такія сустрэчы, такія непаразуменні. Вось. І сапраўды, асабліва у такіх умовах мы павінны памятаць пра сакраментальнае жыццё, якое дапаможа нам і прабачыць, таму што прабачэнне гэта сапраўды вялікая праца, і зрабіць крок наперад у сваім духоўным развіцці.
Дякую. Ми нагадуємо, що зараз ідзе праграма эфіра 7 сакраментаў касцёла, і у нас у гасцях сёння ксёндз-канонік Юрый Санько, пробашч парафіі Святой Тройцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінскі. Вы можете тэлефанаваць нам зараз і задаваць свае пытанні па тэме сакраментаў. А я яшчэ вам задам такое пытанне. Вось зрабіць такі невялічкі анонс, што чакае яшчэ слухачоў, а таксама гледачоў наперадзе, пра што мы будзем з вамі размаўляць. Такая цудоўная ідэя, што каб кожную нашу сустрэчу прысвяціць паасобнаму сакраменту. І тое, што сказаў на пачатку, у нас не ёсць мэта раскрыць усё, таму што сакраменталогія гэта асобны прадмет, нават у семінарыі, да? Сакрамент таксама разбіраюцца на кананічным праве, на дагматычнай тэалогіі. Таму пра адзін сакрамент мы можам рабіць некалькі перадач. Калі такая будзе неабходнасць, калі будзе зваротная сувязь, і да гэтага мы запрашаем таксама слухачоў, гледачоў, каб яны задавалі свае пытанні, на якія мы зможам адказваць на працягу нашых размоў, нашых катэхез. Вось наступная будзе на тэму хросту, і могуць уже яны дасылаць нам загадзя свае пытанні, і, канешне, яны будуць агучаны ў нашым наступным прамым эфіры. Мы будзем выбіраць, калі іх будзе шмат, то будзем фармаваць такія пытанні асноўныя. Вось. І пакуль такая ідэя, каб гэта былі рэгулярныя, не ведаю, ці гэта будзе раз у тыдзень, можа раз у 2 тыдні, два разы на месяц, каб мы таксама мелі час пераасэнсаваць, падумаць, паразважаць, пашукаць матэрыялы самастойна, таму што вельмі важна, каб мы таксама самастойна развіваліся, каб мы нястомна шукалі. Мы многае ведаем, многае чулі, але калі зноў і зноў паўтараеш тую альбо іншую інфармацыю, яна, канешне, тады прыносіць большы плён. Таму што цяжка сабе уявіць чалавека веруючага, які не развіваецца таксама інтэлектуальна, які не шукае, таму што тады гэта вера будзе вельмі хісткая. І таму мы павінны шукаць, зноў і зноў чытаць. Вельмі шмат дакументаў ёсць пра і сакраменты, і пра жыццё касцёла. Таму запрашаю таксама да такой працы самастойнай. Калі мы называем гэта катэхезы, гэта не проста размова, гэта навучанне, таму вось хатняе заданне прачытаць таксама самастойна пра сакраменты ў розных крыніцах, і гэтых крыніцаў шмат, зараз маем доступ да інтэрнэта. І калі ласка, цікаўцеся, і з гэтага будуць узнікаць пытанні, для гэтага і нашы катэхезы, можа, якія праводзяцца ў прамым эфіры, можа, будуць больш такімі жывымі, калі будуць пытанні і адказы. Вось тое, што насамрэч цікавіць. У нас ёсць ужо першае пытанне і тэлефонны званок. Зараз мы яго пачуем. Хвала Христу. Хвала навеки. Телефонує Станислав з Мінська парафії Святого Духа. Хотів би питання ксяндзу Юрію задати такого кшталту. Вот нас с православными объединяет, можно сказать, один это сакраменты. А чи планируется создание такой комиссии, чи такое взаимопоразумение? Вот, например, у меня племянник находится в интернате, уже давно находится в интернате, но вот с такими неполносправными, можно сказать. И питание было, там працуют православные монашки, и они говорят, он охрещенный, сестра моя отказывает так, охрещенный, а я католик, так что треба принять, как он стал православным, а там такое, можно сказать, социум, и теперь его держали у нас, православный, там об якости не будем уже говорить. Але православний, треба, щоб він знову тоді похрестився. Чи ви згодні, щоб знову... Тобто треба, не то, що згодні. А щоб він став православним, бо тоді ми будемо його обслуговувати, і так отримується, що він отримав повторне хрещення в православі, тоді він буде до сповіді приступати, але він і приступає там до сповіді. А чому це так произошло, бо коли в костюм мы пошли, то
нам сказали, ну, я так само катехет, что у нас у касцілі трэба разумение, ну, когда принимаешь коммунию, трэба как разумение, что ты принимаешь тело Христа. Но у яго такое не совсем разумение этого. Вот. А православные сказали, что главное, как прохреститься, и он тогда будет приступать до сакраменту споведи и сакраменту Евхаристии. Так вот, чи буде у нас така какая-то єдність? Спадар Станіслав, дякую вялікі за ваше пытанне. Паслухайце, еднасць у нас з праваслаўнай царквой ёсць у сакраменце хросту. Калі чалавек ахрышчаны у касцёле, у праваслаўнай царкве, у касцёле ён прымаецца як чалавек ахрышчаны. Няма ў нас еднасці еўхарыстычнай. Напрыклад, католік не можа пайці спакойна, свабодна і ўдзельнічаць у святой імшы у царкве праваслаўнай і прымаць святую камунію. Такога дазволу няма, такой еднасці няма. Тое самае, калі, напрыклад, праваслаўныя прыходзяць, удзельнічаюць у нашай літургіі, ім царква не дазваляе прымаць святую камунію у касцёле. Што ім трэба паўторны хрост прыняць, если хто хоча ў царкву пайсці. Ведаеце, мне цяжка зараз разважаць пра тыя умовы, кананічныя умовы ў праваслаўнай царкве, якія ў іх ёсць. Канешне, шкада, што гэтае пытанне ўзнікла зараз і што святар не змог дайсці да вашага племянніка, каб сапраўды быць з ім як з каталіком і паўнавартасна яго наведваць. Гэта ўжо іншае пытанне і сапраўды балючае. Вось. Што датычыць вось гэтай еднасці, ці яму, я кажу, калі прыходзіць чалавек праваслаўны да нас, то ніякага хросту не трэба аднаўляць. Не ведаю, чаму яны абнаўлялі хрост. Вось. Таму мне складана зараз разважаць пра гэтыя пастановы, якія існуюць у праваслаўнай царкве. Ёсць шмат пытанняў, якія мы павінны вырашаць зараз. Вось. Нават на ўзроўні еднасці ствараецца, ёсць камісія па перакладу святога пісання, таму што мы ведаем, што ёсць перакладаюць, і да сённяшняга дня няма ўсяго святога пісання перакладу у нас. Можа, ідуць перамовы, каб аб'яднацца, але тут таксама ідзе розніца ў тэрміналогіі. Складана, што у царкве свая тэрміналогія на беларускай мове, у касцёле свая, пратэстанты выкарыстоўваюць сваю тэрміналогію. Тут ёсць шмат такіх падводных камняў. Мы можам сустракацца на розных мерапрыемствах. Нас запрашаюць на мерапрыемства ў праваслаўную царкву. Мы запрашаем прадстаўнікоў праваслаўнай царквы да нас на якіясьці ўрачыстасці. Но ўсё ж можа прыйдзе час, калі мы будзем не толькі сустракацца на ўрачыстасцях, а сядзем ужо за стол, не столькі перамоў, колькі такой сумеснай працы. Каб пазней не ўзнікала такіх пытанняў. Калі ты каталік, то мы за цябе не будзем маліцца ў царкве, альбо калі ты праваслаўны, то ты не можаш прыходзіць там альбо ўдзельнічаць у сакраментах у касцёле каталіцкім. Вось. Таму гэта перспектыва, і дзякуй, што вы турбуецеся, клапоціцеся пра гэта, што вы шукаеце для сябе, прынамсі, вось гэтых адказаў, а пазней, калі ёсць магчымасць, задаеце гэтыя пытанні. І я думаю, што нашыя катэхезы таксама паслужаць таму, каб нам не раз'ядноўвацца, а аб'яднаўвацца, каб нам становіцца бліжэй і разумець сэнс, важнасць сакраментаў, каб пазней, можа, нават на вашым прыкладзе вашага племянніка, каб быць больш чулымі і сапраўды, каб святарства стала гэтым сакраментам служэння, калі мы найперш пойдзем, а пазней будзем вырашаць, як вырашыць гэтае пытанне. Дзякуй вялікі за вашае пытанне, пан Станіслав. І будьце тым сведкам Хрыстова Воскреслага ў сваёй парафіі. Юрий, больше у нас такое потребование, как приступить до сакраменту споведи и сакраменту Евхаристии, но треба по дитячему розуму, как говорится. А вот тут племянника моего, такое с психологией, то вот у нас такое, что количество... Спадар Станіслав, слухайце, гэта пытанне, вырашаецца вельмі проста. Я думаю, што
мы павінны быць больш адважнымі, і не заўсёды, я так лічу, это моя суб'ектыўная думка, моя суб'ектыўная такое, што не заўсёды мы павінны усіх пад адну кальку ў гэтых вось нават катэхезах, падрыхтоўцы зацягваць. Тут святар, як душпастар, павінен адчуваць гэта, і тут, канешне, такая просьба да святароў, каб яны былі больш такімі пластычнымі ў гэтых справах душпастарскіх. Я думаю, што яны такімі і з'яўляюцца. Вось. І спадзяюся, што такія пытанні больш не будуць узнікаць, і святар знойдзе час, каб пайсці, можа, нават да вашага племянніка. Дзякую вам вялікі за пытанне. Мы нагадваем вам, што сёння у нас у эфіры у гасцях у праграме «7 сакраментаў касцёла» ксёндз-канонік Юрый Санько, пробыш парафіі Святой Троіцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. І вось нам тут ужо падказваюць, што так ужо час няўмольна бяжыць, і першая праграма, яна ўжо падыходзіць к канцу. Мы шчыра дзякуем вам за такую цікавую размову, за гэтую ідэю, за тое, што на працягу некалькіх месяцаў, пэўна, вы будзеце дзяліцца з намі, са слухачамі, таксама з гледачамі, сваім досведам, сваімі ведамі. Гэта для нас вельмі вартасна. Дзякую вам вялікі за гэта. Няхай добры Бог вас дабраслаўляе. Вось, а мы сустрэнемся з вамі ў эфіры ўжо праз 2 тыдні, і тэма наша будзе гэта сакрамент хросту. І я нагадваю, што вы можаце дасылаць вашыя пытанні, і самыя цікавыя будуць выкарыстаны ў нашай наступнай ужо праграме. Прабачце, вялікі вам дзякую і з Богам. Дзякую вялікі. Я яшчэ нагадаю, што калі мы не паспеем на якіясьці пытанні адказаць, мы будзем знаходзіць хвіліначку часу, каб адказаць на гэтыя пытанні ў наступнай праграме, і гэта будзе як бы падвядзенне вынікаў мінулай праграмы і ўвядзенне ў новую тэму. Дзякуй вялікі, да новых сустрэч. З панам Богам. З Богам. Святыя сакраменты. Катэхеза ксяндза-каноніка Юрыя Санько.